У гэты дзень Барысаў-арэна прымала не футбалістаў і аматараў спорту, а лепшых аграрыяў вобласці. Вакол арэны размясціліся пляцоўкі, выстава падворкаў кожнага раёна, гандлёвыя кропкі, шматлікія майстар-класы. У кожным куточку беларускія народныя спевы і танцы. Маладзечанскі падворак сустракаў гасцей вясёлымі прыпеўкамі, запрашаў на дэгустацыю малочнай прадукцыі, выставу хлебных вырабаў, дажынкі свята лепшых аграрыяў. А маладзечаншчына багатая на шчырых, адданых працаўнікоў вёскі. Не надо останавливаться на достигнутом, надо идти вперед, достигать еще более весомых целей. И у Молодеченского района есть такой потенциал, потому что у нас есть кадры, у нас богатая плодородная земля, которая может еще дать больше, если в нее вложить и полюбить эту землю. Действительно трудовые заслуги нашего района, нашего региона. И чувство гордости и радости переполняет. Ураджайная восень насамрэч багатая. Спадзяванне на добры ураджай на пачатку сезона і засталося б толькі спадзяваннем, каб не работы некалькіх тысяч людзей. Кожная гаспадарка вобласці раёна працавала на агульны каравай. І атрымаўся ён больш, чым у мінулым годзе. 1 мільён 700 тысяч тонн зерня. Такі вынік. Больш цукровага бураку, бульбы і іншых культур. Я считаю, у каждого хозяйства есть вклад. Поэтому наши труженики все стремились, чтобы получить и собрать без потерь выращенный урожай. Не в стороне был и профсоюз от тех результатов, которые сегодня получены Молодеченским районом. Мы 96 работников агропромышленного комплекса, участников дожинок, поздравили в поле, на мехстане, во время обеда. Поощрили их за их трудолюбие, за их труд. По доброй белорусской традиции кожны район презентовал свой каравай, як символ шчырай и адданай працы, а таксама яе наглядны вынік. Маладзечанцы представили на выставу хлеб вагой каля 30 килограммов. Працаваў над караваем увесь хлебабулачны участок Маладзечанскага хлебозавода. Кветки, колосы и іншыя упрыгожванні выраблены з салёнага теста уручную. Это для нас великая честь участвовать в подворье Молодеченского района. Хочется сказать спасибо всем аграриям, кто участвовал в создании таких великолепных шедевров. У гонар завяршэння уборачнай кампаніі таксама ушанаванне хлебаробаў жніва 2019 лепшыя аграрыі цэнтральнага рэгіёна крочылі ў святочным шэсці з пляцоўкі стадыёна ў цэнтр Барысаў-арэны. За парадам раёнаў назіраюць тысячы вачэй, у ліку наведвальнікаў дажынак шаноўныя госці. Каждый, кто сегодня отмечен республиканскими наградами, областными наградами, наградами райисполкомов, это те люди, кто уйдут сегодня с ощущением своей победы на трудовом направлении, на трудовом фронте. И, конечно, это повод для гордости районов, для гордости области. Хлебароб нялёгкая, штодзённая, але ў той жа час такая ганаровая работа. Механізатары, камбайнёры, вадзіцелі і аграномы. Іх мазолістыя натруджаныя рукі ўзаралі і засеялі зямлю, сабралі ўраджай. Самаадданай працы заслужаная падзяка. Маладзечанскі раён у ліку пераможцаў за дасягненне высокіх паказчыкаў на ўборцы зерневых і зернебабовых культур. Другое прызавое месца ў тройцы лідараў. На сцену приглашается председатель Молодеченского районного исполнительного комитета Горлов Юрий Николаевич и первый заместитель председателя Молодеченского районного исполнительного комитета Ромалюк Алексей Николаевич. Только что состоялась торжественная церемония награждения победителей Дожинки 2019, и наш район был достойно представлен на областном фестивале ярмарки Дожинки 2019 в городе Борисове. К этой цели Молодеченский район шел давно, и это огромный труд тех людей, которые сегодня трудились, которые сегодня трудятся над закладкой уже нового урожая. И хочу сказать большое огромное спасибо всем, кто принимал в этом общем каравае усилия и сегодня прославил тем самым Молодеченский район. Делегация Молодеченского района самая шматлікая по колькости узнагароджаных. Открытое акционерное товариство Хоухлова – первое сярод сельских господарок в области. Легких ни посевных, ни уборок не бывает. Я просто хочу сказать, благодаря вам, всему своему коллективу большое спасибо за то, что вместе трудились, вместе убирали. И самое главное, сейчас нам надо удержать свои позиции. Галоўны аграном Хоухлава Леонид Давидёнок таксама атрымаў заслужаную ўзнагароду. Дзякуючы і асабістай яго працы на 1 гектар выхад ураджаю склаў 259 килограмм зерня.
Есть такие строчки вот у Лермонтова: «Не будь на то Господья воля». Ну, конечно, большое заслуга всего коллектива, кто начинал ремонтировать технику, кто готовил почву, вносил удобрения, защиту проводили, сеяли, убирали, дорабатывали это зерно. Сярод сельскіх гаспадарак в области другое месца таксама ў Маладзечынскага района. Узнагароду атрымаў кіраўнік адкрытага акцыянернага таварыства Гарадзілава і лепшыя супрацоўнікі гаспадаркі, камбайнавы экіпаж, на уліку якога не одна перамога. Старшим комбайнером 4 года работаю. Года 3 помощником. Ну, труд тяжелый. С утра до ночи. Уже привыкаем. Сразу награждали нас за 1000 намолота тонн. Получили тоже денежную премию. А потом достигли 2000. И тоже наградили нас. Награда была на дажинках районных, а теперь будет в области. Мінская вобласць даўна славілася працалюбівымі людзьмі, дасягненнямі ў галіне сельскай гаспадаркі, багатымі ўраджаямі і вопытнымі аграрыямі, сярод якіх, нягледзячы на нялёгкую працу, ёсць жанчыны. Каждый день работаем с трудом, с любовью. И вот такая награда. Награда это у меня не первая и не последняя. Я еще получила и награду от президента. У меня есть награда от президента. Ярким моментом свята стало узнагароджанне жонак хлебаробаў. Менавіта дзякуючы іх падтрымцы клопату аграры працуюць на полную силу, бо ведаюць, дома чакаюць. Встречали всегда дома с улыбкой, с горячим ужином. И отправляли на работу, соответственно, тоже с хорошим настроением. Поэтому, наверное, так и получилось, что добились хороших результатов. Поддерживаю как могу во всех моментах. Когда тяжело и когда легко. Стараюсь поддерживать. Кожная 4-я тонна хлеба ў рэспубліцы сабрана з палёў Мінскай вобласці. Сярэднеўраджайнасць зерневых культур склала 34 цэнтнеры з гектара. У асобных раёнах гэты паказчык дасягнуў 70 цэнтнераў. Цэнтральны рэгіён ганарыцца сваімі людзьмі, працавітымі і стараннымі. Каждый год особенный, есть свои особенности, какие-то проблемы, какие-то трудности. Но, тем не менее, область идет уверенно вперед, мы получаем достойный урожай, производство растет. Поэтому сказать, что особенный нет, своеобразный, да. Падарункам для аграрыяў стаў вялікі канцэрт, у якім прынялі ўдзел творчыя калектывы Мінскай вобласці. Александр Саладух, Анжеліка Гурбаш і Анатолій Ярмоленко песнямі павіншавалі працаўнікоў вёскі. На адзін дзень аграрыі пакінулі свае штодзённыя абавязкі, каб разам адсвяткаваць дажынкі. Наперадзе чакае крапатлівая работа, імкненне да лепшых вынікаў і годная сустрэча наступных абласных дажынак 2020 года, якія, дарэчы, адбудуцца ў горадзе з цёплай назвай «Чэрвень». Аліся Ушакова, Іван Бялкоў з Барысава спецыяльна для МКТБ.